Валожынскія цікавосткі, што паглядзець у горадзе. Адна з галоўных цікавостак у Валожане гэта, безумоўна, касцёл святога Іосіфа. Храм цікавы як звонку, так і ўнутры. Будавалі яго на грошы Тышкевічаў, у якіх у горадзе была свая фамільная рэзідэнцыя. На ўездзе ў Валожан ёсць вёска Капусціна, дзе стаіць вось такая каплічка на старых могілках. Тут можна ўбачыць незвычайны надмагілля з грыбамі. Што гэта за сімвалізм, я не ведаю, але выглядае вельмі цікава. Звярніце ўвагу на гожыя муралы. Тут і Фердынанд Рушац, і Дунян Марцынкевіч, і старыя гарадскія краявіды. Стары будынак Валожанскай Ешавы не так даўно аднавілі, і сёння тутака месціцца цікавы музей. У Валожане захавалася старая забудова пачатку 20-го стагоддзя у так званым закапанскім стылі. За ежай і кавай можна зайсці ў кафэ на Савецкай 3. Валожан стаіць каля Налібоцкай пушы, і гэты заказнік дакладна варты вашай увагі. Тут прыхаваўся цэлы сусвет. Дзяліцеся і вы вашымі улюблёнымі месцамі ў Валожанскім раёне.